Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий». У студії працює Сергій Пахомов. І головне сьогодні. Ахова праці – гарантія безпеки. Депутат Національного сходу Республіки Білорусь Людмила Кананович побувала на заводі «Амкадор Унікап». Один день безпеки. Профілактична акція пройде у Білорусі з 20 лютого по 1 сакавіка. Основна мета акції – попередження надзвичайних ситуацій, правопорушень і злочинств. Містер студент. У Палаці культури кожен конкурсант старався продемонструвати свій стиль і здольності. Ахова праці – гарантія безпеки. У теперішній час у портфелі депутатів Національного сходу Республіки Білорусь знаходиться проєкт закону об зміненні закону Республіки Білорусь об ахові праці. Для того, щоб уявлення про потребу тих чи інших коректировок документа були досконалими, депутат Людмила Кананович виїжджає на підприємства і знайомиться з витворчістю на місцях. Гэтымі днями народна вибраниця побувала на заводі «Амкадор Унікап». Тему протягне наш кореспондент. Работа павінна быць бяспечнай, у гэтым сумненняў няма. Пытанне аб ахове працы іх заканадаўчым рэгуляванні на асаблівым кантролі дзяржавы. У 34 з 44 артыкулаў закона аб ахове працы уносяцца карэкціроўкі. Дадзены законапраект вядзе Людмила Кананович. Зараз прадаўжаецца яго актыўная распрацоўка, а ўжо на веснавой сесіі плануецца дэтальны разгляд. Это посещение нашего предприятия в первую очередь связано с тем, что в парламенте находится законопроект об охране труда, который мы сейчас все рассматриваем и очень так активно обсуждаем на местах. На местах знают практику применения действующего законодательства. Производство модернизируется, вводятся новые профессии, новые виды работ. Поэтому обязательно надо посмотреть, чтобы под эти профессии, под эти виды работ тоже работала система охраны труда. Это очень важно. Завод «Унікап» займаецца вырабам кабін для ўсіх мадэляў машын маркі «Амкадор». На вытворчасці выкарыстоўваюцца металапрацоўчыя станкі, што само сабой небяспечна. А таму пытанне аховы працы мае немалаважнае значэнне. Праект закону паўплывае на ўзровень аховы працы. Разлік ідзе на тое, што рэалізацыя дакумента дазволіць скараціць вытворчы траўматызм і прафесійныя захворванні, павысіць бяспеку працы і сацыяльную абарону працоўных. С Кананович Людмилой Николаевной мы проводим совместную работу по вопросам охраны труда. Я являюсь депутатом районного совета депутатов, поэтому наше сотрудничество очень тесное. Так, на сегодняшний день она изучает вопросы охраны труда на наших предприятиях, в том числе нашим предприятием «Амкадор Унікап». Мы поясняем некоторые вопросы по проблематике вопросов охраны труда. И на сегодняшний день обсуждаем вопросы по законопроекту, готовящегося законодательного акта в Совете Республики. Станкі, на якіх працуюць спецыялісты дадзенага прадпрыемства, маюць праграмнае кіраванне, таму патрабаванні да кваліфікацыі супрацоўнікаў дастаткова высокія. Але належны ўзровень падрыхтоўкі кадраў дазваляе работнікам якасна спраўляцца з абавязкамі. Трэба адзначыць, што за апошні дзесятак гадоў на заводзе «Амкадор» выпадкаў траўматызму не назіралася. Все лица, работающие на нашем предприятии, естественно, проходят вводный инструктаж, инструктажи на рабочем месте. Потом в течение всей своей деятельности все работники проходят обучение, проверку знаний. Этому вопросу тоже уделяется внимание, огромное внимание. Поэтому, что касается охраны труда на нашем предприятии, это, наверное, одно из самых важных вопросов. У рамках распрацоўкі законапраекта аб ахове працы депутат Нацыянальнага сходу Республікі Беларусь Людмила Кананович побывала на прадпрыемствах маладзечынскія электрасеткі і Белхол. У планах народнай выбранніцы надаць асаблівую увагу працу ў сферы адукацыі і наведаць адпаведныя установы. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Ініцыятыва, веды і адказнасць. На сумесным пасяджэнні выканкама і сесіі дэпутатаў раённага савета падведзены вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна ў мінулым годзе. Тэму працягне наш карэспандэнт. Многія калектывы і арганізацыі раёна спрацавалі летась з плюсам. І ў выніку ўсе дадатковыя асноўныя паказчыкі, у тым ліку па экспарту тавараў і паслуг, выкананы. Выключэнне – планы па аб'ёму будаўнічых і мантажных работ. За мінулы год працаўладкавана 905 чалавек, і ўзровень напружанасці на мясцовым рынку працы заставаўся ўвесь час стабільна нізкім. У прамысловасці раёна сёння занята каля 11 тысяч чалавек. І менавіта ад рабочых калектываў залежыць і асноўнае напаўненне бюджэту. Пры абароне без
бізнес-планаў кожны паказчык кіраўнікі стараюцца абгрунтаваць. Разам з тым, на работу любога вытворчага калектыву сёння ўплывае шмат фактараў і ўнутраных, і знешніх. Я обращаю внимание данных руководителей. Снижение объемов производства в 2019 году недопустимо. Принять исчерпывающие меры по наращиванию их и выйти на уровень, как минимум, 2018 года. Значны сектар у эканоміцы раёна займае вытворчасць сельскагаспадарчай прадукцыі. Пэўны нюанс у работу сельчан уносіць надвор'е, але спісваць на пагодныя ўмовы ўсе праблемы несур'ёзна. Летась у сельгасарганізацыях раёна змянілася 5 кіраўнікоў. Сёння перад усімі падраздзяленнямі пастаўлены канкрэтныя задачы. Узмацніць ветэрынарны кантроль за здароўем жывёлы, пабудаваць прафілакторыі для цялят, рэканструяваць пустуючыя памяшканні. І да 1 сакавіка вывесці на лінейку гатоўнасці пасяўную тэхніку. У нас имеются значительные резервы роста в производстве продукции как растениеводстве, так и в животноводстве. В целом по району доведен показатель по темпу роста валовой продукции на 2019 год 107,5. Выполнить доведенное задание нам не составит труда с учетом постоянного роста производства свинины ОАО «Велесмит». Рост производства в этом году мы ожидаем на уровне 166,1%. У бізнес-планах на бягучы год у кожнага з калектываў свае планы і намеры. Разам з тым, для ўсіх суб'ектаў гаспадарання даведзены і агульныя заданні. Рост зарплат, пошук новых рынкаў збыту, прыцягненне інвестараў у эканоміку, стварэнне новых рабочых месцаў і эканомія энергарэсурсаў. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Адзіны дзень бяспекі. Прафілактычная акцыя пройдзе ў Беларусі з 20 лютага па 1 сакавіка. Удзел у ёй прымуць МНС, Генпракуратура, Мінэнерга, МУС, Міністэрства аховы здароўя, Мінадукацыі, Мінпрацы, Мінжылкамгас, Мінкультуры і мясцовыя органы ўлады. Таксама сярод удзельнікаў розныя арганізацыі і грамадскія аб'яднанні. Асноўная мэта акцыі – папярэджанне надзвычайных сітуацый, правапарушэнняў і злачынстваў. Спецыялісты зробяць акцэнт на аказанне першай медыцынскай дапамогі, пройдуць вучэнні і трэніроўкі. Іх правядуць на небяспечных аб'ектах у будынках з масавым знаходжаннем людзей. Містер студэнт. Конкурсу папярэднічалі рэпетыцыі і трэніроўкі. Усё для таго, каб напярэдадні Дня абаронцаў айчыны, дзе акцэнт робіцца на гонар, доблесць, сілу і інтэлект, назваць юнака, які валодае такімі якасцямі. У Палацы культуры кожны канкурсант стараўся прадэманстраваць свой стыль і здольнасці. Групы падтрымкі усялялі упэўненасць. Вакал, харэаграфія, артыстызм, спрыт перапляталіся з мужчынскім шармам і абаяннем. Было невероятно приятное место. Поддерживали меня все, было сложно, соперники тоже сильные люди, Сеней давно знаком со школы еще, очень рад за него, что победил, но тоже неплохо. Владислав Волоскович, Артем Чайко, Арсень Шытыка и Вячеслав Гінтаут приклали максимум старанняў, каб быць лепшым у конкурсе. Пасля творчых спаборніцтваў сярод юнакоў назвалі імя маладога чалавека, які на думку журы адпавядаў тытулу «Містер» і стаў пераможцам. Галоўны прыз – поездку ў Стокгольм – выиграл Арсень Шытыка. На самом деле каждый достоин был победить в этом конкурсе. Ну, жюри решила проголосовать за меня. Процесс подготовки был достаточно сложный, но мы пытались готовиться так, чтобы это не шло во вред учебе, конечно же, потому что готовились во время учебного процесса. Ну, впечатления, конечно же, самые позитивные. Я не рассчитывал, ну, как можно рассчитывать на победу, когда такие сильные конкурсанты, такие сильные участники. Но я действительно рад, что я достойный, я выиграл. 2 гадзіны прайшлі непрыкметна. Пасля фінальных акордаў дзяўчаты з шчырымі эмоцыямі радасці віншавалі сакурснікаў з творчымі перамогамі. Дыпломы і падарункі ад спонсараў пакінуць добрыя ўспаміны і нададуць юнакам упэўненасці для новых жыццёвых вяршыняў. З 25 по 28 лютага у Лядовым палацы горада Маладзечна праходзіць 20-я рэспубліканская выстава «Кірмаш. Маладзечанская скарбніца». Усходнія прысмакі, мёд і гарбата, мяса і рыба, а таксама адзенне, абутак, тэкстыль, упрыгажэнні, футры ў растэрміноўку да 18 месяцаў. Вас чакаюць па адрасе горад Маладзечна, вуліца Вялікі гасцінец 102 у будынку Лядовага палаца з 10 да 19 гадзін. Далей аб надвор'і, усяго добрага і да сустрэчы.